Добрый дзень, шановныя сябры, мяне завуць Александр Горны, і сёння дзень Канстытуцыі, а гэта значыць, трэба некалькі словаў сказаць пра гісторыю і сучаснасць нашай беларускай Канстытуцыі. Беларусы здаўна маюць вельмі значныя прававыя традыцыі. Наш першы прававы акт, судебнік Казіміра, быў створаны ў 1468 годзе. 3 статуты Вялікае княства Літоўскае, вельмі значныя прававыя дакументы агульнаеўрапейскага маштабу. У савецкія часы было падрыхтавана 4 савецкія беларускія канстытуцыі. Канстытуцыя 1919 года, 1927 года, 1937 года і 1978 годов. Адной з самых прыгожых, вельмі добра распрацаваных савецкіх канстытуцый была Канстытуцыя 1927 года. Мастакі спецыяльна адмыслова для гэтай канстытуцыі выкарыстоўвалі шрыфт з кніг Францыска Скарыны, каб падкрэсліць гістарычную пераемнасць беларускай дзяржаўнасці са старажытнымі перыядамі нашай дзяржаўнасці. Наша сённяшняя беларуская канстытуцыя была прынята 15 сакавіка 1994 года. Яна ўяўляе сабой спалучэнне гістарычнай прававой думкі і сучасных навацый права. Канстытуцыя з'яўляецца асноўным законам дзяржавы і вельмі добра распрацавана з юрыдычнага пункту гледжання. Гэта вельмі важны дакумент для нашай беларускай дзяржаўнасці.